тралейбус малянятам. Сёння мы абуваем гумавыя боцікі, апранаем плашчык, бярэм кошык і маленькі ножык. Здагадаліся, куды мы ідзем? Правільна, у лес, у грыбы. Цікава, а якія грыбы мы зможам знайсці? А ці ўсе іх можна збіраць? Вось і даведаемся. Толькі зайшлі ў лес і адразу ж знайшлі так шмат грыбоў. Паглядзіце, шэры, ружовы, жоўты, чырвоны. Называецца гэты грыб сыраежка. Гэта ядомы грыб. Яго абавязкова возьмем. Пойдзем далей. Як нам пашанцавала! Мы ж знайшлі самы лепшы грыб – баравік. Глядзіце, які ён тоўстенькі, з пукатай карычневай шапкай. Ён вельмі смачны. Яго трэба браць. Пашукаем далей. А што гэта за жоўтенькія сястрычкі? Іх завуць лісічкі. Капялюшык у іх хвалісты і нагадвае вывернуты парасон. Гэта ядомыя грыбы. Бярэм у кошычак. Пойдзем далей. Глядзіце, а тут грыб, што расце пад бярозай, сам падобны на бярозу. У яго шмат імёнаў. Бярозавік, падбярозавік, а бабак – бабка. Гэта добры грыб, у кошык яго. Ого, які чароўны пень! Увесь усыпаны грыбамі. Называецца гэты грыб апенька. Апенькі – ядомыя грыбы і нам вельмі патрэбныя. Яшчэ паблукаем, яшчэ пашукаем. Ой, а на гэтым прыгожым грыбе смоўж! Шмат жывёл любяць ласавацца грыбамі, як і мы таксама. Гэты грыб называецца асавік ці падасінавік. Ядомы грыб, таму мы адзін возьмем, а другі пакінем смаўжу. Смачна есці смоўжык. А мы пойдзем далей. Ох, увесь лес абышлі, чырвоную шапку знайшлі. Прыгожы грыб, як лічыце? Так, сапраўды, напэўна, самы прыгожы. Завецца мухамор, але, на жаль, гэта не ядомы, а атрутны грыб. Таму мы добра яго запомнім, каб ніколі яго не браць. А дома мы намалюем яго, яго белую ножку, чырвоны капялюшык і белыя кропачкі на ім. У нас быў проста захапляльны дзень. Мы выдатныя грыбнікі, паўнюткі кошак назбіралі. Замалюем нашы грыбы ў альбом. Гэтых жоўтых сястрычак памятаеце? Так, гэта лісічкі. Намалюем адну лісіцу, яе хвалісты капялюшык, які адразу ж пераходзіць у ножку. Наступны грыб. О, як бяроза, памятаеце? У яго шмат імёнаў. Давайце бярэм імя абабак. Шапка ў яго карычневенькая, а ножка з рысачкамі, як у бярозы. А гэты заўсёды растуць сем'ямі на пнях. Памятаеце, як называюцца? Апенькі. Намалюем іх доўгія ножкі, а капялюшыкі ў іх як шарыкі. Яны заўжды растуць на пнях, таму давайце і пень намалюем, каб не забыцца. Які яшчэ грыб у кошыку ёсць? О, якая памаранчавая шапка! Дужа прыгожы! Асавік! Намалюем яго вялікую шапку і доўгую ножку з рысачкамі. Наступны грыб. Гэта сыраежка. Завецца так не таму, што яе можна есці сырой, а таму, што з усіх грыбоў яна сама хутка гатуецца. О, сам кароль грыбоў застаўся. Баравік.
Намалюємо яго вялікую карычневую шапку і тоўстенькую ножку. Напішам баравік, сыраежка, асавік, апенькі, абабак, лисица, мухомор, грибы, Бейбус малянятам.